Настя, ты памятаешь, это первый марш, первую акцию «Каля Комароўкі», это было 3 года тому, и женщины вышли супраць гвалту. С какими почуццями ты узгадываешь этот день? Как ты его узгадываешь? Я вельми добра это памятаю. Я памятаю момент, что приходит поведомление на телефон. Я гляджу, я туда не уступала в эту суполку, откуда мне приходит некое поведомление. Причем там было что-то такое дивное, и я заходжу, ну просто так, поглядеть, куда меня вогуле запросили, что это такое. И я гляджу, там уже куча народу в этом чате. И уже тысячи уже, да? Там уже тысяча, в моей голове у памяти что-то около 10 тысяч, але я могу помиляться. Я памятаю, что я читаю там опошнее там, переписки один нон-стоп, ну и основное там было замацовано, это что-то, что девчаты 12-го собираемся на Комароўцы у белых сукенках, все приходят, мы будем там. И по щирости у меня тогда не было никаких чаканий, да, то для меня это что-то новое, ну, к салту, в сукенках, девчаты на Комароўцы. Протест. Протест, что это, как это, я сядаю в метро, еду на Комароўку, выходжу и гляжу, и боже, это так прыгожа, стоять у шерах, все девчаты, все розные, все прыгожие, такие светлые, в руках кветки трымают, с большего белые, по-моему, белые, червоные. И я памятаю вот то отчувание, потому что вокруг съезжаются там аутозаки, силовики разных структур, и они не ведают, что делать. Вот эта разгубленность у их на твары, потому что они рихтовались до всего, але только не до этого. И вот сила того протеста была абсолютно нечаканности. Нечаканности, вот этой пригожости и то, что никто не ведал, что с этим делать. То есть они ведают, что делать с теми, кто там идет на змагання супраць силовиков, так? Кто там, не знаю, берет некую там палку, еще что-то, цаглину. Они, у них четкие указания. Мы будем мочить, да? А тут девчаты в сукенках с кветками стоять. И никто не разумеет, что с этим делать. Слушай, ну про пару месяцев они уже зрозумели, что с этим делать. Так, але я имею в виду про 12-е, про тот эффект нечаканности. И я была просто шокованная, издивленная, захопленная. Я помню, что я разговаривала с этими девчатами, и у каждой была история, чему я на тут опинулась. И амаль во всех были сябры, каханые, близкие, кто потерпел 9-10 жніўня на протестах, с кем не было сувязи, кто сгубился, кто збиты вернулся до хаты. И это была такая абсолютная реакция, давайте спынемся, супраць гвалту. И мне кажется, в той момент это было наилепшее и наимоцнейшее, что в вогуле можно было сделать. Ты маешь рацию, я поделяю твое меркование, а лишь памятаешь, вот все те женочие протесты, они были как на весь свет. Памятаешь, The Fight Like Belarusian Girl, але прошло 3 года, как ты бачишь, где теперь женщины, какая их роль? Это правда, что женщины тогда, нашими женщинами тогда захопился весь свет. Это абсолютная правда. И для нас самих, для белорусских женщин, это было важно. Нам было важно, что менавіта мы трапили на вокладки всех сусветных выданий, самых топовых, так? И весь свет вот с захопленностью глядел на нас, что такое может быть. Потому что это был абсолютно нечаканный и суперсучасный, суперправильный шлях, калі весь свет спробует просовывать правы женщин. И белорусские женщины были просто увасабленнем всего, за что свет змагается. Так? Тобок, для меня было это вельми важно. И зараз, праз 3 года, мне кажется, что это никуда не сошло. Я разумею, что зараз у этом тренде запыте на силовый сценар и то, что там белорусы проиграли тому, что женщины вышли с кветками, а не с дубинками и так далее. Я так само вельми злуюсь, потому что это абсолютно иншая история. Мы назирали за всем этим там у моменте, и я просто абсолютно переконана, что лепшего варианта быть не могло на той момент. Потому что это было аккурат для того, как не стреляли и не забивали. Потому что каждое життё важно, и белорусские женщины это абсолютно осведомляют, что життё каждого человека, оно каштовное. И не повинны люди терпеть за свою позицию.
І дзеля таго, каб спыніць гвалт, гэта быў адзіны варыянт. Таму што гэтая спіраль гвалту, як бы яна раскруцілася, мы не ведаем. Магчыма, былі б сотні і тысячы забітых, калі б сапраўды быў сілавы сцэнар. Вельмі лёгка разважаць пра сілавы сцэнар у 20-м з пазіцыі 23-го года, вайны ва Украіне. І што вы самі вінаваты, так? І што мы самі вінаваты, абсалютна. То бок для мяне гэта неправільна. У моманце і немагчыма пра што, нельга ні пра што шкадаваць. Я згодна з табой, я пытала троху пра іншае, пра ну вот цяпер, дзе цяпер жанчына? Вот ты бачыш, што вось пасля 20-го года больш стала жанчын ці менш, ці это была такая як выбух тады і потым усе вярнуліся да свайго жыцця. Ці это штосьці памяняла вось на тваё бачанне? Все поменялось, потому что половина женщин, которые протестовали, я думаю, может быть больше, может быть меньше, выехала из Беларуси и протягнула змагание, и они вельми многие из них публичные. Мы ведаем их имена, и они тут у нас перед всеми на вачах, так, робят свою справу, и тому нельзя сказать, что они все там сошли под поле. З іншага боку, абсолютно зрозуміло, что женщины, как и мужчины, и все іншие белорусы, которые протестовали, которые сегодня остаются в Беларуси, они не могут быть вот так на видовоку со своей позиции. Они никуда не зникли, я в этом переконана. Они есть, и позиция их не изменилась, я переконана на 200%. Наоборот, я думаю, что они все упомнились в этой позиции, убачивши то, что отбылось после 20-го года, і з прыходам вайны у тым ліку і ў Беларусь, тому што так ці інакш тэрыторыя Беларусі выкарыстоўваецца для вайны, там зараз вагнераўцы, і сказаць, што Беларусь паза вайной у поўным сэнсе, нельга. Таму ўсё роўна мы з'яўляемся часткай гэтага канфлікту, і гэта вялікая бяда і гора для нашага народа. І я думаю, што сёння тыя жанчыны, яны гадуюць дзяцей беларусамі, і сапраўдных беларусаў, яны носяць перадачу ў турмы, яны працуюць і зарабляюць грошы для сваіх сем'яў, яны чытаюць і ведаюць, што адбываецца, і берагуць сябе для будучыня, таму што хтосьці павінен думаць пра будучыню Беларусі. І самае важнае, што зараз беларусы павінны зрабіць, захаваць сябе, не знішчыць, не зламацца, перажыць, вытрываць, таму што наперадзе яшчэ шмат чаго нам трэба будзе рабіць і будаваць. Як ты, менавіта як асоба і як галоўная рэдактарка нашай Нівы, як ты не губляеш сувязь з Беларусю? Бо ўсё адно, як бы, калі ты не там, калі ты не бачыш кожны дзень там кошты ў краме, ці што адбываецца ў метро, як ты трымаешся? Абсолютно, я нават з жахам недавно зразумела, што я забыла, як называецца гандлёвы цэнтр, который быў там мяне на шляху да Кунцушчыні. Я думаю, блін, як такое можа быць? Я заўжды ведала, я туды хадзіла. І гэта, канешне, вялікая бяда, просто таму што ты не бачыш вот ты шыльды, которые ты там праязджаеш на аўтобусе, у метро, куды ты ходзіш, у тыя месцы, як там што мяняецца, што адкрываецца, што закрываецца. У гэтым сэнсе, канешне, час ідзе, і новыя вось гэты просто ўспаміны, яны ўспамінаў вельмі шмат, нават просто за таго, што ты кожны дзень у гэтым гіганцкім патоку інфармацыі знаходзішся, ну накладваецца, і нейкія рэчы, яны просто знікаюць. І калі ў момант ты хочаш дастаць, ты не заўжды можаш ось ту ж секунду згадаць. Ось як гэта было б, калі б ты жыў у гэтым. Ты ўжо паднапружваешся к шталту, так, зараз так, які ў мене там асацыяцыі, да, што там яшчэ. Бо гэта трошку бянтэжыць, гэта баліць. І з іншага боку, я тут живу абсолютно белорусской бурбалцы. То бок я ніяк не інтэграваная у грамадства европейское, литовское у моим выпадку. Я абсолютно живу белорусской повесткой, белорусским контекстом. Мне нават трошку сорамна за то, что я не ведаю, что тут отбывается просто в городе. Я живу по белорусским календары. То бок, ну, настолько. То бок для меня это некий такий период вымушенный, як такий, знаешь, довгая командировка. Вось гэта штосьці такое. Гэта не пераезд для мяне ментальна. Я сябе ментальна не адчуваю, што я пераехала, можа быць, таму што гэта не было такое
маё свядомае жаданне. То бок гэта было выпадковасць, і наадварот, яна адбылася ў момант, калі я цалкам зразумела, што я хачу жыць у Беларусі. То бок яшчэ там у падлеткавым узросце, калі ты твае каштоўнасці не такі яшчэ туды-сюды, даволі шаткія, гнуткія, і ты не вельмі разумееш, якая твая там мэта ў жыцці, чым ты хочаш займацца. Там у мяне былі думкі там паехаць вучыцца кудысьці там за мяжу, яшчэ штосьці. А пасля ты прыходзіш да таго, чым ты рэальна хочаш займацца, у цябе гэта атрымліваецца. І я прыйшла ў незалежную беларускую журналістыку, которая напоўніла мяне рознымі сэнсамі. Для чаго мы, навошта мы, што такое Беларусь, чаму гэта важна, чаму куды трэба ісці? Куды трэба ісці, чаму важна размаўляць па-беларуску, чаму важна рабіць гэта ўсё ўнутры Беларусі, так? І калі вось я ўсім гэтым праніклася, палюбіла, прыняла як сваё, як частку сябе, акурат вось у гэты момант здараецца 20-й год, 21-й, я выязджала ў 21-м, пры канцы вясны, і ты думаеш, блін, ну як бы, і таму абсалютна зараз у мяне ёсць вось гэтае адчуванне, што мы вернемся, мы 100% вернемся, пытанне толькі калі. І зараз это ўсё перыяд чакання. То бок я, напрыклад, не вучу замежную мову тут, літоўскую, таму што гэта часова. Я не прыехала сюды жыць, і я сябе вось так і супаковую. Не тое, што літоўскую трэба вучыць, калі ты збіраешся жыць у Літве, у маім разуменні, так? Я разумею, што важна для многіх. У прынцыпе, раз ты тут, нават калі ты тут госці, часова важна вучыць. Ну я для сябе это абгрунтовую так, што я часова, я не буду рабіць крокаў па тым, каб неяк тут. Дару, я сижу с этой смешкой, потому что ты промовляешь все, чему я польскую не вучу так. Абсолютно. Я с тем, что я часовый, и я абсолютно шчыра кажу это. Я не збіраюся заставацца, я збіраюся ехаць дамоў, я тут госць, я праездам. Ты паедзеш дадому з кветкамі ці як? Як ты будзеш? Я паеду дамоў з такімі торбамі. Всього, што я тут купіла і чым я абрасла. Я доўгі час жыла там, ну, з адной валізкай. Насамрэч не доўгі, просто таму, што я пастаянна штось трэба пастаянна набываць, там мой стыль жыцця і мой антыстрэс, вось, пайсці ў краму што-небудзь купіць, таму я буду ўсё гэта цягнуць дамоў, таму што ў маім бачанні гэта павінна як бы дарога дамоў, вось у адзін канец трэба таксама ехаць. Як мы там за мяжу ехалі ў адзін канец, так? Мы разумелі, што гэтая сітуацыя хутчэй за ўсё будзе працягвацца, так і дамоў трэба ехаць, вось ўсё, што ў цябе ёсць, пакаваць і ў адзін канец дамоў паехаць. І далей ўжо сюды толькі з адным заплечнікам, як раней, для таго, каб лоукостамі палятаць куды-небудзь так на выходныя, на вікенд і вярнуцца дамоў у Беларусь. Хаця я спадзяюся, што лоукосты ўжо прыйдуць у Беларусь той момант. Ой, давай, давай так і будзе. Але ж, Наста, як ты ўвогуле і сваю працу вельмі адказную, і сваю пазіцыю такую дзейную, яшчэ свой праект ток, як ты даеш рады, як ты цягнеш это? Мне здаецца, што жанчыны беларускія вельмі вынослівыя, вельмі стрэсустойлівыя. І ў крызіснай сітуацыі бяруць усё на сябе і цягнуць. Ось мне здаецца, я акурат з той пароды беларускіх жанчын, которые ў стрэсавай сітуацыі акурат адкрываюцца другі, трэці, чацвёрты некі ресурс, і ты пахаеш. Ты пахаеш, таму што ты разумееш, што ў гэты момант трэба мабілізаваць усе свае рэсурсы для таго, каб рабіць важную справу, што мала хто апроч цябе гэта можа зрабіць, што не стаіць чарга ахвотных. І таму ўсё, што мы назапашвалі тады ў мірныя часы, адпачынкамі, выходнымі, кавярнямі, рэстаранамі, сустрэчамі з сяброў, з сям'ёй, ўсё гэта зараз выліваецца вось гэты нейкі там рэсурс, энергію, якая цягне нас ўжо 3 гады. І, на жаль, мы не вельмі разумеем, што там наперадзе, таму што, канечне, мы не надта чакалі вайну. А я памятаю той свой стан, калі пачалася вайна, што ты думаеш, блін, яшчэ вайна, да? Ціпа, у нас і так быў трындзец столькі часу. И на хвале вось гэтай, так, который вот такой хвале, который мне з цябе цягне по этой за этой динамикой, да, рэпрэсіўнай, негатыўнай, і тебе прям вайна, бабах. І ты просто у нейкім космосе, конечно, апынаешся. Як ты цягнеш, як ты вывозіш? Я думаю, што гэты ресурс яшчэ той з Беларусі. Я за тое, што трэба адпачываць, целу хаця б даваць адпачыць.
Колькі у цябе было адпачынку з 20-го года? Мне былі какие-то мікраадпачынкі, просто выходныя плюс выходным. І вось я зараз дазволіла сабе паўтары тыдні. Ох, па-багатаму. Так, таму што я разумею, што з аднаго боку ты трошку вінаваціш сябе, так, таму што нічога не скончылася і нельга адпачываць. З іншага боку, ты разумееш, што вось гэты рэсурс, ён з ніадкуль не возьмецца. І калі мы ў межах марафона зараз бяжым, а мы ў межах марафона, то нам трэба даваць сабе магчымасць перапіць вадзічкі, папіць вады, удыхнуць, выдыхнуць, проста там у дзэне пабыць, выключыцца з навінаў, таму што гэта ў межах гэтага там быў тыдзень, калі я не чытала навіны. І гэта быў першы тыдзень. Я не знаю, за колькі гадоў, калі я не чытала навіны. Я спецыяльна гэта зрабіла, таму што я разумела, што ўсё, ну мне трэба паўза. Мне трэба паўза, таму што гэты паток, ён цябе проста захлынае. Не было ніводнага дня, калі ты не чытаў, ты заўжды ў кантэксце. Журналістыка гэта прафесія, калі ў цябе няма выходных. Няма выходных і няма свабодных вечароў. Чаму? Таму што ты з ранку да ночы павінен быць у кантэксце. І вось гэтая нон-стоп праца, у цябе мозг працуе пастаянна. Ты выключаешся на сон і на серыялы, калі ты глядзіш, калі ты не можаш яшчэ пра штосьці думаць. А ўсё іншае працэс. Это праца без выходных, без перапынкаў. То бок з аднаго боку гэта не праца, ну што там пайсці з табой пагаварыць з харошым чалавекам. Так нават калі ты і не працуеш, размовы людзей, якія сустракаюцца ў кавярні, яны ж усё адно вяртаюцца да падзеяў навіны. Абсалютна, абсалютна. Таму я кажу, з аднаго боку, гэта праца, калі ты не працуеш, таму што ўсе людзі скажуць, ну што там чытаць навіны, што там быць у канты, што там пісаць, просто што там літары, што там размаўляць. Так? Да, ну, типа, гэта не праца, это кайф, нон-стоп, да? З іншага боку, у цябе няма шанцу выключыцца ні на хвіліну. І ты павінен быць заўжды ў кантэксце, і заўжды стрэс, заўжды падзеі, заўжды ты павінен хутка мяняць планы, ўсё перабудоўваць, зрывацца, ехаць, уключацца па начах, па раніцах, па выходных, то бок гэта тваё жыццё, гэта твая праца. Вось так гэта выглядае ў журналістаў. Мне так бачыцца. Можа быць, не ва ўсіх. Я думаю, што журналістаў раёнак трошку інакш. Я дуже недавно чытала навіны Эстоніі, і я падумала, што я бы прадала душу за такія навіны, што іх там коцік нарадзіўся, ці там лісічка дзе ты бегае. Наста, дзякую табе шчыра за такую добрую размову. Дзякую шчыра, што ты далучылася да нашага марафона. Дзякую вялікі.